лайф. Вітаночки, шановні На-на-на-на-на. глядачі. Life is life, так? Exactly. Вітаночки, шановні, сподіваюся, що нас чутно. Вітаночки, чутно. Усьо можемо починати з тобою. Я тут Все, завершив. всіх вітаємо. Кооп Всіх починаємо. привітаємо. Конец пятницы. Тяжковато. Так, крить. Замучилися, все працювали. Ну, нечто так, насамрэч. На гэтым тыдні стаміўся я ўжо. Не ведаю, чаму. На мінулым тыдні все было добра. На пазамінулым таксама больш-менш. А тут... Ну, Ці то гэта накапілася неяк, ці то што? накопилося, 100% тобі кажу. Ці проста гэта вынік таго, што святла не было, маецца на ўвазе, што сонца не было. У вас жа ж таксама, правда, или нічога не было такого? Ну, я гэтымі таблетосамі, як яны это... я забыл, як гэта фірма называецца. Карацей, у нас продают вітаміны D, і я узяў на 4000 гэтых МЮ. Угу, міжнародных типа, адзінак, пунктаў. Ну да, ось там тое, што сонца патрэбна арганізму, типу, дзённая норма. Ну, вроде бы 4000. Я ось, як толькі пачынаецца ось гэты час, ось гэта восень, я адразу Сядаеш на там пігулкі. кожны дзень пасля еды там одну таблетачку закінуўся гэтага рыбіга жыра, вітамінчык D, ўсё такое. Як неяк больш-менш. Таму што, ну, я табе кажу, до 23 гадоў мне на зіму, што зімой, што летом, вот аднолькава. А неяк 24-25 ужо як бы ўсё. Штосьці пайшло не так, а не туды. Час прымаць вітамінкі. Ну. Так, што нам браць, якую задачу? Ты прадаўляў нешта? Бо я тут зараз знайшоў на JR Enterprise задачку. Ну, паглядзі, што ёсць з кантрактаў тут на гэтай мапе, на северным порце. Нордпорт, Mountain River тут бачу, давай сюди по гэтых. Ну... Трейлер парк не. Lost Service не. Белая долина. Ой, у Белой долине там штось яшчэ ёсць. Ну тут ёсць гэтае па бравенню, но гэта такое. О, тут ёсць прыпасы буравікоў ад Morrison Mining. Яна адна даступная. Drilling Supplies, так? Ага. Яна тут на гэтай мапе? Да. Усё, узяў. Так, нам то патрэбней карга-кантэйнер гэта цягнуць трэба гэты вялікі, белы, так? Ну, мы зараз, я табе так скажу. Medium Pipes гэта можна проста на тым, што ў мяне ёсць. Ну, Medium Pipes, яны ёсць тут на заводзе. Дакладна кажучы, на складзе. А грузавы кантэйнер ён на гэтым самым у порту. То есть нам патрэбна, ну, 2 машыны Максы. International. З грузом. Ну, возьми, што табе там по душы. Мы ж з тобой ганялі ў мінулы раз на International. Спрабавалі атрымаць ачыўку, памятаеш? А, ну да, была справа. Ёсць такое, можаш узяць. Так, а я поеду толькі туды зараз за гэтым кантэйнерам. заправіцца заеду, бо пустыя амаль што. Ну да, гэта правільна. Это так і трэба. Нешта сцямнела, ці мне падаецца. Ну да, ёсць такое. Зараз заправлюся. Так, блин, а я думаю, што мне ўзяць. Дык калі я пацягну трубы, то ты пацягнеш ці наадварот? Ну, я пацягну трейлер. Не, ты цягні трубы, таму што гэты... Як яно называецца? Кантэйнер там проста і не трэба ў воду заязджаць амаль што, а табе там прям патрэбна пакатацца. Так. Трубы яны на дрелінг сайце ці дзе? Не. Нет, іх на дрелінг сайт трэба завесці, яны на Warehouse, там прям вось
проезжаешь насквозь простую воду, что мы опошний Так, раз так, так. катались, и там просто едешь и все. Все в одном накірунку. Все И он прямо. будет О, Анюта вже на тут. шляху. Привітання, Анюта. О, все, вітаємо всіх, вітаємо, хто прийшов, хто долучився. І ще мало, слухай, за минулі 2 тижні, напевно, проявилася ось гэтая риса благая, што калі не выпускаеш відэа, то у шмат каго губляецца цікавостка да каналу, бо асноўным людзі ж яны праходзяць за небось, калі ёсць час глядзяць відэа. Вось. І калі, скажем так, вось да гэтага эксперыменту я выпускаў 3 відэа на тыдзень і колькі там было 6-8 стрымаў, то атрымлівалася, што ў сярэднім стрым набіраў ад 40 до 70 праглядаў. А тут за гэтыя 4 тыдні сітуацыя выправілася, і ўсё, больш 30 нема. Я, карацей, калі рабіў по 3-4 відэо на тыдзень, да, мяне упалі просто прагляды да вось там часоў, калі вось там першыя 5 месяцаў канала, вось да гэтакага ўзроўня. Карацей, трэба рабіць хаця 5. Я, карацей, павярнуўся вось да таго, што вось 7 відэа, там всё разбіта. Там Юкан 1 раз на тыдзень, гэта Аўстрыя 3 разы на тыдзень, 2 разы, ну там РДРачка і гэтат, як яно, чорт яго, Expeditions. Таксама 2 разы. Ну, ось, у прынцыпе, яно больш-менш восстанавілася. Дарэчы, шаноўнае спадарства. Застало ўжо зафільмована ўся Аўстрыя, да. І хутчэй за ўсё там да серадзіны, да канца снежня яна выйдзе. То есть пад Новы год, нават яшчэ да Новага года, пад калядкі каталіцкае ўжо ўсё будзе на канале. Так што сустракайце, як кажуць. Ну. Чакайце, мы да вас едзем. Да, ўсё ў працэсе, ўсё ідзе, ўсё як трэба. Я, калі што, трубу ўжо загрузіў, ўжо цягнуў. Ну, нормас, гэта ты, ух. Ты ўжо вырашыў, на чым ты там павезеш кантэйнер? Я ўжо еду за ім. Я ўжо еду за сваім кантэйнерчыкам. Ну вось. Карацей, паглядзім, на наступным тыдні ўсё зменіцца. Я паспрабую ўсё ж такі быць у добрым стане кожны вечар. Бо, слухай, гэта хіба што найцяжэйшае. Каб захаваць нейкую энергію да вечара, каб стрыміць. Да, гэта, канешне, чэлендж. Паглядзім, самому цікава, як я вытрымаю гэтыя 4 тыдні, якія будуць. Дарэчы, ты ж быў на струме, калі я казаў, што я ж геймпас купіў? Да, я быў на гэтым моменце, а потым там на кухню прыйшла начальніца і іншыя калегі, я такі, трэба... Адрубіўся, ну. Да, трэба там камунікаваць з калегамі, таму вось так. Ну, добра, то бок мы на наступным тыдні будзем там у асноўным стрыміць сталкера другога, я іншай магчымасці не бачу. То бок асноўныя гульні, якія ў нас заўсёды былі, яны ж адпадаюць. Call of Duty гэта 100%. Так ты прыкінь, ну Stalker 2 гэта зараз будзе проста, як то кажуць, мета гэтага року. Павінна быць. Плюс яшчэ ж незразумела, ці дазволяць гэтым брацям нашым меншым наогул гуляць у Stalker і не папасць пад нейкі артыкул іхняга там крымінальнага кодексу. В гэтым сэнсе, ну так, можа і так быць. Ім прыйдзецца вывучыць мову. Ці адну, ці другую. Ну да, так. І цярпець. Трываць хоць неяк. Цярпець і ўнікаць, і ўпітваць, і карацей пашыраць свой прыйдзецца, да. кругагляд.
Добре. Карацей, побачимо, що там відбудеться. Мені Не, там ну Сталкер гэта база. дададуцца яшчэ дзве гульні, бо я не ведаю толькі ферма, ці 25 там выходзіць. Не знайшоў, магчыма, прыйдзецца купляць на Steam. Ну, але гэта ўжо пытанне проста. А можа будзе і на геймпасе. Що ти так хочеш? На геймпасе, можа, там нейкая зніжка, толькі магчыма. Бо я 22-ю знайшоў, яна там уключаная. Геймпаса. Так, а ў гэтым няма. Это геймпас ад каго, ад якога виробника? Xbox! А, Карабокс. Так, так, ад яго. Карабокс гэта да. Гэта тое, що треба. Так, так, так. Тут нейкая лужина, бляха. Калюжина. Ганяй, ганяй. Так глядзіш і да ачыўкі недалёка. Та не, тут такие, ведаеш, широнёю нібы з мой трак памерам, тут не надо ганять. Ну, нормально у лес його ти бахну, слухай. Тягнешься, не? Не тягнется. Давай на пониженную. Не хочешь на пониженной. А чапляйся за что-небудь. Не, я переключился назад, и она потягнулась. Ага. Дивно. На пониженной не хотел ехать, а тут на тебе. Выкраскался. Ну, мабуть, і емоцій не хапало трохи. Ой-ой-ой. Що таке? А я, Що мать, что здарилось? на камель не одел себе. Все нормалево, все добре. Так, Ну, я уже привез. Все. Ой, ведаешь что? Ты еще не распылил. зробити. Можна що зробити? Можна... Не, ну... Белая долина, горная река, лабиринт гор. О, на крыше мира, все на... О, блин! Стільки багато справ на горній реце, що я аж у шоці. То поедем потом туда, максимум, не? Ну, Так, можеш тут навіть- поспробувати від Blackbird, там Spare Parts Delivery. Blackbird, Spare Там Parts. одно там Mountain какая-нибудь Delivery, Fuel Delivery. Ну, от 4 бочки можна завести. Ну, Але можна на, дві на, Mountain, на поспробувати. Mountain River это тягнуть треба. Drilling Ні. Parts, это не то. Drilling Parts и Fuel Delivery. Там на этой мапе 4 бочки надо завести. Во, бачу, так. Ну, ось можеш поспробувати. Можемо поспробувати, до речі. Я туди активую. А ти, ні, ти їх усі три, ці дві активує, ми будемо робити як Угу. ході. Так, а мені Та, треба... ну, тебе, до речі, ось гэті бочки з топливом тут загружати, так що... На гэтым самом месте, так? Да, на гэтай же Так, каля мне... нафтово-буровой, нафтосвідровой платформи. Мне тільки 2 улезі, хіба що. Ну, сколько дотягнешь. Погляди, докуль ближе ехать, да и газуй, и все. Все ж просто. Так, чекай, може лепей куди далей їхати, а не куди ближей. Не, Чому? Ти ж так ну само закинеш собі дві, а не? ты погляди, куди далее ехать. Не, ну ты можешь поспробовать.
Калі лепей- што, Лепей мы вяртацца тут. штосьці прыдумаем. Не пераеду. Ой, мать моя жанчына, так. Па гэтых тропах ласіных я не прыеду. Сюды. Сюды, сюды, сюды. Потім тут заеду. Так, так, так. Ось сюди. Все. Шлях намалював. Ну, ось все, база. До речі, ти помітив, що за апошній епізод ти ні разу не перекулівся? Так. Я собі гэта адзначыў. На жаль, тут ачылкі нема на гэта. Ну, усё ж таки, ведаеш, это як бы, ну, професіоналізм расце. Расце, расце, так. Не стоим на месте. Развиваемся. Паузи, паузи, паузи. А, я нават ведаю, дзе ты. А что тут ведаць? Мапу открыть. Ну, нават просто поглядзеў на экран ад телефона, да? І ўсё зразу мела, поні маю, ё-маю. Палову подвески у нуліну. Чаму? Ты ж не Ну, не ведаю, пошкоджена. гульня так полічила. У тебе? Сказала, не трэба табе. Залишняя была. Ну, Так, як нам с тобой тут разъехаться? а як? Ну, Може- я ад'еду, ти проїдеш. Всё. Так може я сюди. А, ні. Ну, давай. Коли що, підтягнем. Дякую. О, слухай, птушки. Чомусь ранее не да, бачив. ёсць. Не гэта, не прыкмеціў крыху. Ну. До речі, ось саме прикольне, що в експедішенцях ёсць, там і на калі пад'їжджаєш, там ёсць птухи. Гэта там прикольно, яны орланов намалявалі. Типу я невелике, пригожує, це що там? Ну, Зимі. да. Лепше виглядає, чим просто нічого. Это факт. Каб яшчэ жывёлу нейкую запусцілі, там тушканаў тых самых, ці яшчэ нешта падобнае. А тут типу ёсць ваўкі, там рыбы, іх можна пабачыць, але ну так здалёка. Ты калі набліжаешься да іх, яны знікаюць. Типу ёсць, так і ведаеш, жывёлы Шрёдінгера. Я такого поняття не чув яшчэ, але трошки розумію, аб чым гаворка. Ну, типу, кот Шрёдінгера, які нібито ёсць і його нема. А ось тут якби жывёлы Шрёдінгера. Давай. О. Выдатна. Якщо задачка на сьогодні ёсць. Да, уже ўсё, да. Жо ўсё, да. Штось нават зроблена, да. Так. Куды ты едешь? Я наверх, туди на пілораму гэтую. І праязджаць буду каля факторыі, таму і туди Ты на закіну. завод и на другі завод, карацей, да? Наверх, карацей. Ага.
на заходню частку і на паўночную. Смело. Я бы нават сказаў, гэта было не проста смела, а піпец як смела. Што глядзеў апошнім часам цікавага? Апроч справаздачаў па сваіх кліентах. Блин, я не ведаю там, что может быть цікавейше мои справаздачи по клиентах. Это ж... Я тебе умоляю. Нічого, у мяне ў жыцці нават зараз, я не ведаю, я не бачыў яшчэ ніводнага настолькі цікавага фільма, як мои справаздачы па кліентах. Там просто... Там такія кадры, карацей, вось, там просто вось штось з чымсьці кожны раз, вось там просто кожны раз там тут адбываюцца такія прыкалдэсы, я просто... А у цябе, слухай, асноўная маса кліентаў, гэта ўсё ж такі нейкія доўбікі, ці сапраўды ёсць нейкія такія злачынцы тыпу Оушена, якія спрабуюць наябаць усю сістэму? Я табе так скажу. Моя праца ў тым, чтобы, кліенты у фірмы былі толькі з адэкватаў. Ну, зразумела, якія будуць выконваць свае абавязкі без... Да. усялякіх потом за імі парушэнняў. не бегалі праз паўземнога шарыка. Но у нас ёсць, карацей, прыкалісты, у нас ёсць прям вось, да. Тыпу, блин, ёсць чэлы, якія прыходзяць, да? Ось, не скажу, што тыповы кліент, але гэта як бы, там... Вот... Сярод тых, хто пачынаюць анбординг, гэта адсоткаў 25-30. Ось, карацей, залетае чел, просто, вось, у яго прям, вось, чуецца, што дупа гарыць, палёным пахне аж у офісе. І пачынаецца, тыповая гісторыя. Мы придбалі там кампанію туды-сюды, на нейкіх астравах, там, Кайман, Джерсі, Isle of Man, карацей, у любой офшорнай зоне просто вось ткні на мапу, ось хтось адтуль прыбегае, заўсёды. Карацей, што далей ідзе? Чел засылает документы все outdated, мы ему пишем, чел, пришли fresh documents. Типу, яны павінны быць там, мы выдаем за патрэбу, што там, што патрэбна быць з дакументамі, як яны павінны быць аформлены, там, то, сё. Яны проста табе даюць справаздачу нейкую афіцыйную, якая ўжо адтэрмінаваная? Да. І проста ўжо з... Не, гэта проста на анбординге, это просто анбординг пачынаецца, яшчэ нават да справаздачы не даходзіць. То есть мы просто патрабуем у іх комплект документаў, каб, ацэніць кампанію, на сапраўды існуе, там, выконвае патрабаванні заканадаўства, не выконвае, і гэтак далей. І яны табе даюць дакументы адтэрмінаваныя, што яны ўжо па-за срокам дзеяння. Да, яны ўжо па-за тэрмінам, да. Як заўжды. Тыпу, пачынаецца спачатку гэта, можа, вы неяк прымеце. Не, мы не прымем, ідзіце нахер. Тыпу, у нас у законе нават, прапісана там, што, калі маем прымаць, што мы там лічым за вэліт, а што не вэліт. Окей, вы і як бы кліент якую там думку пачынае разганяць. Вот глядзіце, мне патрэбна ўжо заўтра таргаваць, просто патрэбна. Вы паглядзіце, я вам у форме у апытанкі адказаў, на якія сумы я планую таргаваць. Там заўжды 200 мільёнаў у месяц, 300 мільёнаў у месяц. А потым ўсё скатваецца да таго, што мы кажам, чел, заплаты за апастыль, табе чтобы пераформлены былі дакументы, мы табе прыняць змаглі. І чел кажа, гэта трэба штуку еўра плаціць, мне дорага. Мы такія, да слёз. Мне зараз грошай няма, ведаецца, тут у кафеху схадзіў. Лям вісіць 10, да, 200 лямаў натаргуе. Зуб да яго. Карацей, гэты додзікі, яны просто там вешаюць лапшу, сейлом, да, сейл тим.
Тым потым прыходзіць такі, а мы неяк можам, я говорю, не можам. Потым гэтыя додзікі, знікаюць, да і ўсё. А як іх яшчэ назваць? То есть чэлы прыходзяць, яны дзесьці зрубілі капітал, ці хтосьці ім прапанаваў, давай мы там зробім фірму, ты будзеш праганяць туды-сюды, чэлы настолькі крыварукія, што яны нават не могуць фірму нармалёва зрабіць і дакументы падгатаваць, каб ганяць там нейкіх сваіх там 100-200 тысяч у год. Просто яны бачаць і зіма, не давай рабіць і ўсё, не гледзячы ні на што. Да. І там просто у чэлаў неасэнсаванне сітуацыі ніхера не мае, яны такі, ой, мы зараз абяцаю. Этот хулиард зараз наторгуем. Зуб даю. Такая херня, ведаеш, я ж у табаке шмат працаваў на беларускам. А ён жа ж у нас увесь, ён не завязаны на ўнутраны рынок, ён завязаны на контрабас. Калі казаць увогуле пра гарадзенскую тытунёвую гэтую фабрыку, так, там просто, іншых адгрузак няма. Там тое, што ў склепы яно крамы адгружаюць, гэта, такая дробязь. Адна фура на тыдзень. Так і ёсць. А я, карацей, размаўляў з хлопцамі, якія гэтыя фуры піхалі на Польшчу, штотыдзень. А нават была адна кампанія, 3 дні. 3 дні паляцела, 3 дні паляцела. Яны скуплялі ўсё. Гэты тытунь везлі сюды. Не ведаю, што ў іх тут, але я ведаю, як гэта працавала ў Беларусі. І што самае дзіўнае, заўсёды кіраўнік кампаніі, якая займаецца контрабасам папірос гэтых, ён заўсёды быў, прыблізна там 30-гадовы хлопец. Разумееш? Прыязджае бляха на той час на навюткай, гэтым Мерседесе CLA, часцей за ўсё, ці X5, ці X7. Вось. І ўвесь такі пры бабле, предаплата, так, давай, кідае табе перадаплату, галоўнае адгрузі яму. Ось, і потым, калі пытаешся ўвогуле, як бізнес працуе, ён кажа, што я шырма. То есть, то бок чалавек тупа шырма, на ім зарэгістраваная кампанія. Ён асэнсоўвае абсалютна, што ў яго ёсць нейкі час, які ён можа, так бы мовіць, працаваць. То бок ён падпісвае ўсе дакументы, падмахвае, я бы казаў, а не падпісвае. Вось, і ведае, што праз некаторы час ён прысядзе. Просто дамаўляюцца, які подпіс, вось на дакументах, і ўсё, і там ён ніхера не падпісвае. Там падпісвае іншы чалавек, яны просто спачатку дамовілись, карацей, крэсцік будзе справа ўлева пісацца і буква У. Яшчэ нейкі знак вышэй матэматыкі. Хіба што на Расіі так робяць. У Беларусі пацаны самі ўсё падмахвалі, з якімі я размаўляў. Яны сабе аддаюць поўную справаздачу, што яны могуць прысесці на нервах, і карацей за адну машыну, за адную фуру ім плацілі ад 5 до 15 тысячаў даляраў. І карацей, калі самае жахлівае пытанне для іх, хто бабкамі валодае, хто круціць бабкі. І адзін раз мы ўсё ж такі дамагліся ад аднаго хлопца, яго прыкрылі праз паўгады, і ён збег на захад. Гэта быў які год? 15-й год, у 15-м годзе. Вось, ён збег, каб следства да яго не дабралося. Самі ж менты. Самі менты гарадзенскія возяць кантрабанду. Я на месцы, калі што, я даехаў. Ніколі такога не было. Ніколі не было, не. Мне яшчэ, пхацца і пхацца. Так, а мне б знайсці, дзе б заправіцца. Чакай. Ёсць. Сюды. Так там каля ж заводу ёсць гэты магазин прычэпу, можаш купіць сабе прычэп з палівам. Што ты як маленькі. Магазин прычэпаў, так і ёсць, не хлусіш. Купі сабе прычэп з палівам. Што ты як бедны. Будь як усе, купі сабе тралейбус, ездзі ва універсітэт на тралейбусе. Так, чакай. Сюды фьюэл, сюды, вось. Бай. А можаш, ведаеш, што там же ж яшчэ ёсць, у Блэкбёрда трэба гэтыя запчасці даставіць.
А ведаеш што? Чакай, А ты нават Гілберден? можаш сесть. Да. Можаш А. актываваць, сесть на кота, на катэрпілера цыстэрнай. І крыху пачаць рухацца па гэтаму маршруту. Я буду ехаць табе насустрач. Не зразумеў твою здумку, бо па-перша Mountain Delivery я толькі бачу на гэта на іншую лакацыю ехаць. На Блэкбёрдзе там есть яшчэ контракт. Там запчасткі для свідравой установкі. Parts, ўсё. То бок Ага. off-road track is recommended. Да, ну ты глядзі, я туда зараз паліва везу, і там ёсць пусты прычэп. Я вось все загружу, а ты просто пад'едзеш, сустранеш мяне на гэтым, на катэрпілеры, на здаровым каце з палівам, які вось памятаеш, Жоўценькі. калі мы Так, здаровую так, так. свідравую ганялі? Так, дзе катэрпілер? Ён у мяне... мне трэба тады ляцець. А дзе ён у цябе? Ён У гаражы? у гаражы, так. На складзе Ну стаіць. так. Трэба цыстэрну гэтую прадаць. Ну так продай, можешь пакінуць International там. А на гэтым, на катэрпілеры ехаць. Ехай. Так, recover accept. Можна было ў такім выпадку і не купляць гэта ўсё. Так, Caterpillar, сюды. Деплоимся. Да, Пакідаем гараж. деплоимся. Куды кажаш ехаць? Табе насустрач? Да. Ну, ну, галоўнае не праз гару. Памятаеш, там Па ось праз шырокай дарозе. гэты мора гразі, ось там. Всё, еду. Калі што. А, это ты малачына. Табе паліва патрэбна ці што? Бо ў мне Caterpillar з гэтым. Так. Все так. Мне будзе патрэбна паліва. Ты, дарэчы, паглядзеў Red Dead Redemption? Не, яшчэ не глядзеў сёння. Божа, панесла як. Да, ты, А электрычнае крэсла як бы, ну, чакае, ведаеш. Добра, заўтра пагляджу абавязкова. Твайго гледача. Каб цябе, ну. Ты разумееш. Да? Сюка. Я разумею. Як же ж ты Магчыма, гэта як робіш? ніхто. Ніхто іншы, ну. Ну, о, все, плюс 500 з чимся. Экспириенса мы тебе набрали. Ехаў як белы чалавек, бляха, па гэтай слізкай дарозе, потым знесла на гэтыя парэнчы. Ну куды ты, божа. Да, ты там не спешайся. Дзе тут спяшайся? Тут хуткасць такая, кіламетраў 25, не больше, яго носіць все роўно. Вось, карацей, вось такі бізнес быў на табакі. А памятаю, яшчэ з'явілася адна кантора. Такая самая. Усё, давай прадаплату, я себе табе бабкі дам, ты мне толькі папіросу гэта аддай. Прадай. Вось. І... ну, былі ліміты, калі што. То бок, у адныя рукі там не прадаваць больш за, давай так, у месяц 5 фураў. Вось. І высветлілася, што вось на адным тыдні узнік дэфіцыт звычайны. Такое бывало даволі часта, а тут дзве фірмы і дэфіцыт. То бок не хапае ўсім. І нешта там гэтыя хлопцы, уяўляеш сабе, маладыя, да 30 год былі абодва. Адзін быў на Мерседесе, другі на BMW, дарэчы. Вось, і нешта яны там пасварыліся. І на наступны дзень у чалавека, які быў на BMW. Мне сюды, слухайце, не сюды. Так, мне сюды. Сюды. Чалавека, які быў на BMW. І ён выходзіць з офісу. Глядзіце, а ягоная машына гарыць. Уяўляеш ну, так сабе? Бывае. Так бывае.
Трешак просто, блядь, 90-е. Ну так бывае. Гэта ж, ну... Ну, электроніка, я разумею. Блін. Ну, типу... Ведаеш, мне інакалі, типа... народ з... Ну, короче, з мястэчка адкуль я. Яны такі, типу, блін, а можна там щось, типа, візам вырашыць, там... Абскардзіць, яшчэ што-небудзь. Я такая, што вы хаціце? Ну, карацей, мы там рабілі сабе гэту тур-візу у Польшу, і нас узялі за сраку, калі мы працавалі ў Нямецчыне. І нам гэту візу немцы анулявалі. Я так кажу, ну, блін, а вы як бы, ну, што вы хаціце абскардзіць? Типу, ну... Што вы, як бы, вырашылі боженьку за бараду падзёргаць, ці што? Типу, ну... Ідыёты, бляха. Ну, вы аддавайце, ну, давайце сабе справаздачу, што вы робіце і якія з гэтага могуць быць наступствы. Типу, ну, блін, яно ж не працуе так проста, што, типу... Папаўся, але адмажемся. Гэта так, ну... Не заўсёды так атрымаецца. У мяне таксама ёсць прыклад, дарэчы, з сваяком, які прыехаў па адной візе, якая... Можаш разварачвацца, я зараз прыеду, будзеш мне цягнуць праз балота. Добра. Вось, які прыехаў тут, дапамагаў яму з візаю атрымаць усё такое. Я дазваляла яму працаваць, але калі дайшло до таго, што гэтую візу трэба, ну, працягнуць, ці ўвогуле падставу нейкую іншую абраць, каб далей працаваць і ўсё такое, чалавеку было лінодна, не хацеў рабіць гэтага. І, ну, і карацей, віза скончылася, паехаў да хаты, ну, а потым такі узнікла срака, то бок ні візу не атрымаць, нічога, не злавіць дату. Ой, зачэпішся? Молодчына. Да, зачапіўся, давай, паехали. Вось, цягнем. Вось, і ён на мяне, бля, трэба знайсці нейкую магчымасць, каб мне візу зрабіць зноўку прыехаць. Бо па Барселоне сумую, разумееш? Я такі, блядь, што? Чалавек, блядь, ты тут знаходзіўся на легальнай падставе. Ты працаваў, ты, блядь, не мог зрабіць сабе візу. Я ж табе там, я яму намаляваў 3 варыянты, як можна зрабіць. Усё легальна, усё даступна было. Не, блядь, усё пахерыў. Паехаў назад у Беларусь, і праз пару месяцаў, літаральна пару месяцаў, сидзіць з кавычам, мне патрэбна новая віза. Акунуўся, бляха. Сумую. Сумую, ну, по Барселоне. Ты, блядь, курва тупая, блядь. Ну, нема просто словаў. Ну, як так, ну? А головой думать? Давай, дед, мы с тобой проедем, у нас все отрымается. А куди ми дінемося? Вечорова сонійка, бач, нам сприяє. Ой, як там пів гурт Брута? Вечірнє сонце, дякую за день. Так, була така пісенька. Вечірнє сонце. Ну, сонце була і на ёсць. Ну, да. З гуртом непонятно, ці ёсць. Макс, ти мене згубив. Я нічого не роблю, до речі, не чекав. Да, все, едь. Да. Все, натягнулося. А що з гуртом? Міхалок трохи сумує. Міхалок зараз гэты Рассел Кроу. Ну, яго ўсё там са станам здароўя больш-менш. Добра. Маладосць ягоная такая бурная дае аб сабе ведаць. В гэтым узросце ўжо. Нам куды? Направо? Ці ты ўжо сам? Так, табе... Ты мяне гэта пальвам ты заправ. Давай. Refuel. Refuel. Fuel carrier cutter. А чому я тебе не могу обрать? А ты сам можешь Refuel зробити чи ні? Не могу. Ні, треба по-іншому стати, подається. Стой. О. Зараз поспробуй.
Так, спробуем. О! Дэн. Да. Тільки Да, керрір, Дан. Дан. І ось так, напевно. О! Ага. Видатно, трималося. О, все, А, життя треба пошло. їхати перекулитися де-небудь, а то щось це не то. Там далі ти сам справишся чи ні? Так, справлюсь. А куди тобі, направо? Да, мне направо. В такому випадку дай проїду. Ну. Блін, там ще імпрувмент заставився лежать. Де? Де? Я не бачу, я глядів, я не знайшов нічого такого. Ну, так короче, там... Lost Ось, Oil коли ти Tank їдеш- я бачу далеко є. Не-не-не, тут два на самой справе. Один у шэрай зоне зверху, и один ось там за гэтым гразевым морам, там, карацей, калі ехаць, там ён ляжыць. Ну, карацей, ну гэта трэба ехаць за імі. Калі давай хочаш, з'езжу, можаш чому ні? на север з'ездзіць, вось там за лесапілкай, далей па дарозе. Ось Там погляди буде. на стрими, ці ось тут, де-небудь, ці наоборот на самом версі. Наверх і налево. Ось у тут. гэтым куце, да. Ось сюди. добре. Там... Да, там. Ну, я могу тобі дати некий скаут нормальний. О, я можу тобі дати скаут з радаром. Ведаєш що? Давай. Я на своїм не заїду, Ді- до речі. Бо ми ж з ні. тобою пам'ятаєш, думали, що коли Ну, по ти воді за- їздить не на своїх, то... Ну, ти то може не заїдеш, ну, залишаться. Це, конечно, буде челендж. Челендж. Так, а что мне есть? Чекай, у меня есть Татра, это не то, Хан есть. Як Тынку. тобі? Як тобі Хан? Хан, гэта, конечно, круто. Але не так. Гэта, якби, ну, 0 питанняў. Бандит есть. Татра есть. О! Буханка. Да, ёсць буханачка. Але ты паглядзі, што я табе вывез. Что-то Хаммер? Не. Туз? Туз. Туз татар. Туз. А ну, глядим. У, шо ты за БТР такі? БМП? Натурально БМП? Ну, Серьезно? Да, БТР 60, БТР 70 перероблений під машину для тушення пожарів на нафтових на нафтодобивальних установках і гэтак далей. Цікаво. Так. Карацей, у рэальным жыцці, ну, гэта версія такая, ты папулярнік, каб даследаваць вось Заполяр'е, да? А у той машыны, якая займаецца там тушэннем пажараў на нафтаздабычы, там, карацей, устаноўваюцца такія ракетніцы, яны херачаць з зарадамі, да, у якіх спецыяльная хімсмесь. Гучыць Типу жудасна. гэтай, ну да, гэтай хімсмесю заражаюць і закидваюць па пажэжы. І, карацей, гэта спецыяльная хімсмесь, яна гасціць пажэжу. Вось. Зразумела, карацей, хімічнае тушэнне пажару. Да, хімічнае тушэнне пажару. Тушэнне пажару за кошт сродкаў хіміі і гэтак далей. Ці то у мяне з наладамі графікі, ці што, дарэчы, у мяне нядаўна абнаўляўся драйвер, у цябе абнаўляўся, напэўна, таксама. Все магчыма, но у мяне Часце. карта там 1050. А, ну так, у цябе, за ўсё гэтых Мяне- эфектаў нема. У меня драйвер, мабуть, і хотів би обновитися, але хто ж йому дасть? А я просто, слухай, быў у шоке. Сядзеў нешта сабе, не памятаю, уже пасля стрыму. Починяв примус. Не-не-не, і мне, бачу, прыйшло паведамленне типу новы драйвер. Вось, ну новы, дык новы, давай усталёўваць. Тыцка, ён нешта там пытаецца у мяне, типу, усталёўваем зараз, ці калі там нешта падобнае. Я нават не глядзеў, тыцнуў так. Вось, а аказалася, гэта увогуле абнавілася праграма цалкам GeForce Experience, якая называецца. У яе змяніўся цалкам выгляд
бляха, я такі, што? Калі яна ўсталявалася ўжо. Я пакуль разабраўся, Я што не да буду чаго. обновлять драйвер. На всякий выпадок, потому что у меня тут, блин, забинжены клавиши, so called. Угу. Я тут, блин, ну добро, у меня там назнімано відео там до середины снежня, коли что там. Можно чисто заливать и зачилить, але все ж таки. Блин, опасно. Dangerous, як то кажуть. Дык ты ж да снежня ўжо павінен быць з новым ноутам, не? Поглядим. Усё яшчэ пад пытаннішкам. Вось пра гэтае пытаннішка ты казаў на пачатку, так? Да. Ну, короче, я чекаю, коли миграция засветить. Потому что, блин, покуль миграция я не буду тратить гроши. Потому что, мабуть, складется так, что я еще перееду в Белосток. Чаму не? Життя може склатися, ну, там, короче, багато варіантів, і, якби, ну, гэта бессенсовно тратить гроши, ці брать кредиты, когда ты живешь у стане великой неуладкованности. Не зафіксавана. Типу, якби, повинна бути хоч некая планіровка. Should have a plan. At least forecast, як то кажуть, прогноз. Не, ну Потому слухай. что просто так на этот самый, dangerous. Не, конечно, техніка прикольна, але курва така незграбна. Так на ёй кепска ехать. Нема этих самых колов з... Ланцугами? з ланцюгами. Подланцюгованих колов нема. Тому так. Блін. Коли так казать, норм. То есть гэта самая говнопроходная машина. У гульне, вось гэта... Зразумеў. Туз. Назвали ж тузом. Да. Так, водичка. До речі, ось багато проблем просто, що не зовсім розуміють, як нормальне ліцензування проводити ось гэтими марками, особливо ось тое, що... Короче, ось всім тим людям на там МАЗі, на КАМАЗі, там, на гэтым постсоветских странах, які там заведують маркетингом, вы, короче, полные долбоёбы. Пардон за мой французский. Але Потому правда. что, да, так и есть. Потому что, в принципе, МЗКТ-ха, да, МЗКТ і мазіки, які ось ёсць у гэтай гульні, яны, ой, як з лепшага боку рекламують наших белорусских виробників, але не домовилися по ліцензії. То есть, бляха, що можна сказати? Ви дебіли, блін, тому що ви самую лепшую магчимость рекламувати свой трак на увесь світ ви просрали, ребятки, так. Тому що яны не бачаць у гэтым ніякай аддачы вось тут і зараз. Да, я ведаю, чаго яны не бачаць. Яны не бачаць чемодану грошай у свой карман, яны не бачаць адката, вось все, чаго яны не бачаць. То таксама можа быць. Але, напэўна, гэтыя часы ўжо мінулі, бо нават калі я ўжо скончваў гэтую кар'еру сваю гандляра, то ўжо пераставалі браць хабары. Толькі ведаеш так, па знаёмству, калі ты вось асабіста ведаеш кагосьці, ці там прывялі за руку, пазнаёмілі, сказалі, вось, паміж глядзі. сваімі. Так, вось толькі ў гэтым выпадку яны там бяруць гэтыя хабары, а так?
Як раней было, гэта просто, вось у нулявых асабліва. Ты прыходзіш, вось так табе просто, не, без фамілій, а без гэтых. У мяне была практыка працы з калгасамі, бо адукацыя сельгас. Вось, і я прадаваў гэтыя дезінфіцыруючыя сродкі, вадкі на калгасы. І вось былі выпадкі, калі ты прыходзіш да прадсядателя так званага, вось, і дамаўляешся з ім. А ён табе на стале пальцамі не малюе, вось, бо на паперцы ўжо нават не малявалі ў той час. А просто вось пальцамі паказвае, колькі адсоткаў ён патрабуе сабе асабіста. Вось, але ўжо ўсё, у 15-м годзе такога не было. Ведаешь, у меня есть любимый визуальный анекдот. Приходит папа римский у бар и показывает двумя пальцами. Показывает два пальца бармену и каже: мне 5 банок пива. Угу. Зрозумел? Не. Ну, типу, як римська 5, типу. Два пальця. Вішка. Так, чекай, а як тут проехать? Я ў гэтае болото не полезу. Плюс гроші. Зараз ми поглядим, де. А, табе, да, табе у той бок, і там десь злева щось повинно бути. Ці по левому березі, ці по правому, ти коротей там приглядувайся. Зауважайте нешта треба, так? Да, там щось повинно, щось типове, О, щось повинно ёсць подаруночок, ляжить. Не бачиш? Тут зовсім недалеко було від скрижування гэтага. Холера. Engageable. Для чого? Для кого? О, Капца. Не, ну конечно, я не думаю, что он тут заедет. И он так хук. заїде. Так, куди мені далі рухатися? Blackbird. Blackbird. Короче, евакуируйся обратно на я гараж, не так могу. буде худше. Я ж не можу на твоїй техніці так робити. Садись у этой, у Хумер. А У можешь свой. у Эрсрамер можешь сідати. А можешь у Хумер. Сел. Зараз я тобі туза приганю. Короче, можешь на им, можешь на Эрсромеры. Зараз поставим тобі бойову задачу. Ни много, ни мало. Короче, ось бачиш, унізе гэтый сервісны Сайт. Угу. Вось. І там ось дорога, там где она разделяется на две. Да? Так, ось тут. Ось. І по нижней дуге, по нижней дорозе, там ёсць як бы такі гэты з'езд. Так, я по стріму не бачу, ти там ці не? Так, ось по гэту, я так разумеў, ты мяне пасылаеш сюды. Не, улево. Наоборот, улево. Влево. Там, где две дороги, глаз таки образуюсь от этого Ось вока. сайта. Так, і ось Не. сюди недзе. Вось, да. І ось по центру ад вока, там буде з'їзд, і там буде імпрувмент недалеко. Вось тут, я так разумею. Вось гэтая вока. Ну... Вока, і вось тут, типу, штось подобне, не? Не, унізе. Ось от сервіс сайт, ти просто тебе збоку... Не тут. Ось ти зараз, воно по центру, ось тут, да, по центру екрану воно у тебе. Угу. Тут краті нешта. Да. Добре. Просто постав меточку, щоб я бачив, що тут. Да. Только оно не у центрі вока, а от по нижній дорозі, да, Угу. і там будуть з'їзди такі, ти там побачиш, воно там буде бачно, візуально. Зрозумів, так само, шукати в очима. І можеш у Blackbird активувати
Mountain Delivery вроде бы. Ну, Доставка в гэта горы. на Я поеду Mountain за River. палівом, ну. О, все. Я поеду Усё? за палівом, ти з'їздиш за гэтым самым, потім возьмеш International, ми поїдемо на Mountain River, там будемо щось робити. Дамовіліся. Так, я перасядаю в такім випадку на гэты. Ну можеш і на Інш. гэтым паспрабаваць доехаць. Та ну. Гэта я ведаю, што паўсюль залезе. Ну, Тузик. карацей, есть на тым, што по кайфу. Тузик мощный. Могутне, як волод. А, тут волод ёсць у гульні, таму не як волод. Трэба Ну, нешта іншае да. падабраць. Так, у нас волод тут, блін, ёсць, ты на іх нават, мабуть, я тобі давав на іх покататися. Ось Так, на один гэтых раз здорових нешта пам'ятаю. МЗКТехах Мгм. таких. Блін. Like a house. Ой, до речі, шановні сітіглядачі, сітіслухачі, переходите на канал, глядите Австрію. У Австрії було круто, там 3 замка побудували, ну, поудзельничали у будаўніцтве. Гэта была у нас калабарацыя з Construction Simulator'ом. Ну да, так. Тому що замки потрібно шиновать, а не ось... А не, руйнаваць палі для гольфу. Да, ну, тое, що там гэта замышлялі, гэта мы такое гэта рашуча асуджаем. Бачив, як Косовський палац отстроили? Не, не бачу. Глянешь фоточки в интернете, у меня там і были люди, які на гэтым проекте трудилися, працавали. Знайомі? Больш зато родичі. Своєчки. Далекі, але ўсё ж таки. Я яшчэ по Косовскому замку, по руинах ходил. Я, до речі, калісь... І по Ружанскому палацу так само. Ось я не доехал до Ружанского. Я памятаю, что коли зацікавився гісторією, я был у Крева. Ось, я у Крева ездил. Там, конечно, так. Як Ось. часто ти думаєш об Римській імперії? Не часто. А яшчэ мне гальшаны спадабаліся. Там такі больш сучасны. Вось. І я нават рабіў здымкі гэтых палацаў Хаткевічаў у каля Наваградка, калі ведаеш. Угу. Вось, то бок. Догадуюсь. Там закидваў у Google, і там яно назбірала 1 мільён лайкаў ці колькі. Ну, карацей, людзі калі глядзелі, ім спадабаліся фоткі мае. Але, канешне, як он у Беларусі адносіцца да гэтага ўсяго аж проста жуть. Ну, у нас праблематычна крыху з гэтым, тому што з аднаго боку іх адбудоўваюцца, з другого боку, як улепяць якую-небудзь цыбуліну гэтую. Ну, як у горадні. Маскальскую. Просто жах нейкі. Курва, каб вам пуста было з гэтым гардзенскім замкам. Бля, калі яго... Было ж добра, сапраўды, былі каменныя сцены. Я разумею, што вам хочацца зрабіць нешта там па нейкай дамоўленасці з палякамі тымі самымі, яны хацелі зрабіць 15 стагоддзе, 16. То бок, калі ўжо была блізкая гэтая рэч паспалітая, гэтак далей. Але ж, сука, вы ж разумееце, што замак стаяў, блядь, з 11 стагоддзя. І насупраць яго быў пабудаваны ў 16 стагоддзі новы замак. Нахуя, скажыце мне? Так. Ну так. Ну нахуя вы рабілі вось гэта сучаснасць цыбуліною на ўездзе? Ну пиздец, ну. Слоў няма. На халеру вось гэта рабіць. Слухай, я тут нешта па левым баку. Каля вады нічога не знайшоў.
правому. Ну так, по правому боку ад мяне было. Давай еще раз проедуся. Там было 2 з'езды. Униз і ні ў адным, ні ў другім нічога такого асаблівага не заўважыў. Ой, за дрэвамі паспрабуй спусціцца. Ось там. Так, я гэта і планую. Калі тут толькі 2 з'езды, то Ну там ёсць. по Просто ободва і прыглядзіся, спусціцца. там 100% ёсць. Ось. І направо. Ну, А, там во, щось ёсць. во. Сапраўды. Во, бачиш? Мгм. Бачиш? Все. Старый Джо не хлусить. Гэта у нас подвеска. Зразумеў. Видишь, это анекдот про неуловимого Джо. Нешта такое знаёмае. Прыгадвай. Ну, карацей, это салун, ковбой и Дикий Захад, да? Red Dead Redemption. Усе спокойно пьют туды-сюды, ну що відбувається, як це саме. Тут заходиш, ну просто некий там подорожник у бар, там бере, заказує свой там віскарик, туди-сюди, сидить, п'є. Заказав там ще пиво собі, снеки, ось это все сидить тихо. Вдруг там топот копыт, просто пыл столпом. Залетая мужик, такой: я, неуловимый Джо! Достает с 2 револьверов, стреляет там у мишень на стене, подбегая, заказывая себе напой, выпивая и выбегая с бара, садится знову на лошадь и знову там скаче кудись. Такий от путник питає: а ён неуловимый Джо, тому что его никто не может зловить? Вот некий бандит? Не, ему отказывают. Ён неуловимый Джо, тому что ён нахуй никому не потребует. Там его никто не ловит. Так, добре, я повертаюся. Ти там пригадай мені на не International садитися, на що? Да, можешь садаться на свой интернациональ. Ведаешь, що ми зробимо? Що ми зробимо? Ти там усі бочки Я- зачепиш, чи що ще нам треба буде? Да, я все бочки шух загрузил. Головне не спешайся. Я тебе дам у нагрузку гэты. Як його потягнуть чорта. отсюда? Ага. Макдефенс. Я ж не развернусь. А мабуть я і розвернусь. Тихо, причеп, тихо. Что там за маневры у тебя? И тут раком, боком и с подскоком. За маневром. Ну, тут, фу. Это... Еще херня, головная маневры. Все, выехал. Ходка буду на баске. Ну ты можешь одразу International сядать, да и все. Я тебе там Макдефенс закинул, ты его просто до переходу довези. И головне на своим траке переедешь, тому що, блин, бачиш, тут спроби переїхати з конвоями не херово заканчиваються, особливо на техніці іншого гульця, тому що, блин, не допрацювали в этот момент. Да, інді-проект все ж таки, да. До речі, мне калісьці пад гэтай гульнёй написали, што якога ражна мы з тобою катаемся ў рускія гульні.
Все ж давным-давно переехало в Чехию. Ну, Там они ж не все ж ведают. Яны ж не ведаюць аб все гэтым. продали. Ну, Все ж продали, як бы, Embracer Group. Так, блин, гульня у России не продается. Вы что, ребята, вы там что, ёбнулись? все равно яны Зачем? бачыш, і ў іх сэрца касумуе, што вось яна нарадзілася ў Расіі. І ўсё. А яны нават не ведаюць, што яны ЗСУ дапамагалі. Ты ж чуў пра гэта, блин, не? ребят. Так, где мой интернет? А, ён у мяне у гаражы. Так, чакай, а мне в гараж як потрапіць? Эвакуация. Не. Ты что? Change track на Mac Defense. Mac Defense гэта твой. Да, тебе, ну, ты International свой выгонит, сапани Mac Defense и газуй. Хаммер. Хаммер мой? На Mountain River. Хаммер твой. О, Chevrolet 100% мой. Зараз мы эвакуюемся на ім. Recover. Так ты можешь праз мапу ў гараж зайсці. Что ты мучаешься? Всё. Так, і трэба знайсці наш International. Ты Деплоимся. Q понажимай. А вот, да, вот он, все на месте. Спортсмены на месте. Так, хто бяжыць, усе бягуць. Да, Стоп. так яно і працуе. Карацей, яшчэ могу распавесці. У нас ёсць група кліентаў, тоже якія прабягаюць, яны больш... Яны не абяцаюць 100 мільярдаў, да. Але там прыходзіць народ альбо з вельмі складанай структурай бізнесу, то есть там калі прыходзіць і яны да нас прыводзяць одну кампанію з холдинга. А мы не можем просто одну кампанію з холдинга прыняць, нам патрэбна вся інфа пра бенефіцыяраў. То есть, ну мы там выдаем чэлам запрос, там, ну реально там кіпа дакументаў, што патрэбна. І як бы там ужо дзеліцца 50 на 50. Полова такая, ну, карацей, мы не будем анбордиться, а полова, ну, покрыху анбордиться. Ось вот. Но самое прикольное, коли яны такие пишут, тоже починається гэта, ну нам уже завтра потрібно торгувати. Ось завтра, блин. Мы вчера придумали, завтра треба. Нам завтра треба. Ось. А фішка у тим, що, типу, во усіх гайдах нормальных, ну, я, коли что, зараз не открываю сусвет, то есть вы можете поглядеть ва ўсіх гайдах, нават для звычайных грамадзян, як процідзейнічаць махлярству. То есть самы першы прызнак махлярства, то, что вам позвонили, і вам патрэбна кудысь ось просто сраць уже трэба бегчы, вось як надо пакласці грошы. То есть як толькі пачынаецца, што ўжо ўсё, уже абасрались, трэба кудысьці бегці, класці грошы, ну на 99,9% гэта махлярства. То есть гэта самы першы прызнак, усе гэтыя ўскрыкі нам уже завтра патрэбна таргаваць. Гэта, ну, гэта ўсё, гэта сразу red flag размером з той, што быў на Краснай плошчы. Вот, ну, это адразу там для мяне, типу, ну, хлопчыкі, завтра вы дакладна не будете торговать, вот, я вам абяцаю. Потому что это, ну, это вот сразу red flag, типа, не. Карацей, да тебе ніхто звертацца хутка не будзе. А гэта не пытанне того, што звяртацца хутка будзе, звяртацца хутка не будзе. Гэта фішка ў тым, што, ну, палітыка кампаніі, мы працуем з хай-рыскам, але, ну, і ў усялякіх долбаёбаў мы набіраць таксама не будзем. Ну, каб рызыкі не былі, гэта рызыка не была падвышаная, каб была ў межах нейкіх нармалі, нешта такое. Так фішка ў тым, што, ну, рызык ён можа быць высокі, але ён не павінен быць, ну, неабаснавана высокі. То есть, типу, ну, да, крипта гэта там by default high risk. Но все рыски можно замитигейтить. Коли там приходит некий хер с горы и начинает загонять, что типа, бля, 200 лямов, завтра только зробите мне махчимость торговать. Я вам обещаю. Но это, блин,
гэта адразу ўсё зразумела. Пытанняў няма. То есть, ну, ось сярод тых, хто астаецца з намі таргаваць, і хто рэальна таргуюць, ну сапраўды, як правіла, людзі адэкватна, яны прыходзяць, яны адэкватна ўспрымаюць запатрабаванне, яны робяць, яны, ну, інакалі яны проста запрашваюць тлумачэнні. Таму што, ну, гэта не ўсім зразумела. То есть, калі там прыходзяць чэлы, у якіх там, ну, у нас айтишка, мы атрымалі там сколько там, 200 тысяч, ну, эквивалент, там, атрымліваем там по нейкім контрактам, 100-200 тысяч у крипте, нам надо менять регулярно. И яны такие пытаются, что такое corporate exit, что такое то, что такое все. Ну, ты разумеешь, что типа чэлы у гэтым не варятся, и их трэба вось за ручку весці и тыкать, ну, вось туда идите, там вам зробяць. Ну, гэта не праблема, яны там ідуць, ім там робяць. Ну, все працуе як патрэбна. Но фішка ж яшчэ ў чым. Ёсць типу чэлы, якія типу мы Virtual Asset Service Provider, так? І вони теж такі приходять, і ти їм і яны присылаюць там палітику. Ну, окей, палітику яны ўсе купілі за $100, у чэла, які, ну, разумее, як працуе чат GPT і ўсё такое. Гэта як бы, ну, окей. Не вельмі складана. І потым пачынаецца, да, і потым пачынаецца тое, што мы іх просім выканаць штосьці з іхняй палітыкі, там, прыслаць там corporate excerpt, там, зрабіць верыфікацыю, яшчэ што-небудзь, там, прыслаць дамовы з бізнес-партнёрамі по AML-ке. І ось там пачынаецца ступор. І тут мы ўжо разумеем, што як бы, ну, гэта не зусім наш бажаны кліент, таму што як бы, ну, вы вядзеце бізнес і вельмі такую сутнасна важную частку гэтага бізнеса вы не разумееце вось наогул. Вось, ну, гэта адна з моих спраў, вось такіх вот чудзікаў адфутбольваць, знаходзіць і, ну, сартыраваць. Потому что, як бы, ну, калі ты заявляешь, что у тебя криптообменник, и ты выконваешь усе запатрабаванні там еўрапейскіх законаў, але ты не разумееш, як працуюць працэдуры, просто вось, поўнасцю, то, ну, як бы, блин, камон, гэта відавочна, що не трэба. Так, я перанёсся. Не трэба такое рабіць. Mac Так, Defense застаўся там, перад выйсцем. Добра, все. Можаш паглядзець, што хочаш зрабіць на гэтай мапе. Тут, карацей, было багата чаго. Я зараз Mac Defense закіну, ты галоўнае, праязджай. Праязджай, не затрымвайся. Чаму? Я ж праехаў троху. Все, добра. Ну, мяне ж відэа з лагам ідзе. Так, ёсць, бачу, мне весёлыя кліенты. Та зразумела. О, у нас яшчэ одна вышка, вежа не адкрытая. Так. Да, можаш з'ездзіць, можаш яшчэ што-нибудь паглядзець. Я так скажу, мой самы любимый кліент гэта, карацей, чэл, да? Не будзем казаць, з якой дзяржавы. Не будем. Гэта не Россия і не Беларусь, але мы просто не будем. І, карацей, ёсць жа спецыяльныя праграмы, якія скрыняць людзей на там судзімасці, там adverse media, то есть, мабыць, здесь ён узгадваўся як там нейкі крымінальнік, яшчэ што-небудзь. І, карацей, я забіваю чэла, і там, бляха, вылетае просто 100-500. Ну ладно, не 100-500, 70 с копейками потенциальных матчей. Типа замачилась с челом. Я такой, холера, просто кринж. А як бы, ну, калі клієнт перспективний, ми не можемо сказати, що, ну, гэта просто все так. Ми заўсёды ўсе гэтыя матчы праглядаем, і калі можна гэта задистригардить, да? Сказаць, що, типа, ну, гэта false. Працуем далі. Ну, гэта робіцца завжди. І я, блін, гляджу, там штосьці адразу ад'ехала по ўзросту, штосьці адразу ад'ехала по гэтаму таці.
і у мяне асталася такая пачка з 30 матчай. Я, карацей, гляджу, і там фішка ў тым, што ў нейкім серыяле выкарысталі яго імя і фамілію, і там Як гэты герой, злачынца? ён абазначан як махляр. То есть, карацей, у меня Ага. такая выпіска 30 сайтаў по серыялам, по кино, и, карацей, имя, фамилия и таргет word это фродстер, типа махляр. Я такой, пиздец, який Прикольно. неуловимый Джо. Ну, типу. Это было смешно на самой справе. Такой, бля. Да, конечно, что- чуваку нормального потенциала так. Во. Мы будем отбудовывать лесопилку. Я Открывай зараз тільки Моррисон зав'яжу. Майнинг. Ну давай, добре. Отчиняй Моррисон Майнинг. Моррис Лімберміл. Так? Угу. Лумбермыл. Та я тільки до Веж доїду. Конечно. Я тобі більше скажу, там є склад, тобі на складі потрібно взяти малі труби, і малі труби тобі потрібно привезти. І металеві балки ти повезеш. А я повезу запасні частки і паливо. Чекай, що тут мільгатить некий? Тобто можемо мігачити. А, це задання, це таск. Апгрейд тут мільгатить у мене. Ці він далеко, ці він тут. Це не апгрейд, це таск. Не, у меня, о, коли стрим откроешь, бачиш, я тут кручу камеру, я не буду за это дома стоять. А. Ні, там нічого немає. А може і є. Есть, Westline, О, руховик. Westline, це моцний руховик. Ти головне на таск заїдь і активувати прожми. Це вельми важно в бегучих обставинах. Не акцептить, але просто проглядеть. А ні, Ну, accept. І Чому? все. Серьезно? Да. Так. Так я ж вибирав Лімберміл. Не, забей. Просто ты за акцепцию и don't follow. Accept? Ага, ти видиш, що ти його прийняв, а каб його виповняти, так ще треба прожати, слідити за гэтим. Ага. О, Алекс Тут ще прийшов. бачиш. Вітанечки, Алекс. Дякую за Все, пожелання. вітаємо. Так, вітаємо, Алекс. А як у тебе справи йдуть у вольні? Шмат чого виконав? Може ти так само вже по Алясці вален десь ці ні? Ой, слухай, я на гэтым приїхав сюди, а я до Вежі доеду? Конечно. Откуда такая Ти ж у нас уповненість? опытный, справный, ти А, ще... перекулитися захотів, зрозумів. Ні. Зараз Я організую. вірю у тебе, я... Ну що собі? Пройшли часы, я тренував тебе для гэтага, ты что, я упевнений, что у тебе все тримається. Кеф ти мі. Єбой. А, Добі працює. Треба ніяк визволятися, Добі. А ти пам'ятаєш, до речі, що там було у Гаррі Поттера, чому Добі визволився? Його тільки ж... А, йому потрібно, щоб хтось ж Хазяїн. подарував шматодіння. Да, хазяїн шматодіння подарував. І, типу, Гаррі Потний задарував йому шкарпетку. Ці шкарпетки, коротше. Блін, я пам'ятаю, там, коротше, по гэтай серії, там Гаррі, йому ж ці гэта був кубок вогню, ці що. І він там на яких-то саревах, коротше, він багато часу в гэтай обутках пробігав, да? Ага. І потім подарував йому шкарпетки, блін, після такого забігу. Я коли в дитинстві глядів, мені було настільки пофіг, да, так? Я не придав уваги.
нового з гэтым гэтаму руху. моманту. А зараз я так успомнил, блин, и думаю, вот это подарунок, блин. Потные шкарпеты. И эта херня там малая такая, ура, добивольный просто. Ой, страшно казать про такое. Оу, ведаешь что? Я не бачу, мне на доглядел. шляху будзе нейкая кропка. Ты кажаш, там трубы ўзяць ці што? Да, ты едешь в сторону палева, тебе развернуться потребно и на склад. І на склад. Павольней, ён записывае. О, і ще ми з тобою зробимо трубопровод у горах. Так, чекай. Ось. Дик Макс, усе правильно, справа слухай, я у Fuel грандіозна. Station, а Ні, ти мене тобі куди на посилаєш? Тобі надо на склад. Warehouse, все. Тобі Пробачте. треба на склад. Магістр. Потім тобі треба за метальовими балками. Все, я виноватый, пробачте, все, мовчу. Ні, питання не в тому, що винувати не надо, що все, процес наладжений, видиш? Наладжено, да. Все працює як годинник. Навіть час показує. О, туши. Понесла, бляха, у древа. Ну, ти там осторожней, двері зачиняються. Так, ой, нам до халя чого потрібно. До речі. Ну, Так, это не тое. не хвилюйся. Medium pipes, не. Мне Не, потрібно small small pipes. pipes. Угу. Small pipes. Там, карацей, каля завода будзе магчымасць праехаць праз завод. Галоўнае з'едзь акуратна там праз лес просто. Каля заводу з'ехать на завод. Ага. Ось тут не йде, Там, так розумію, так? Ну. Здесь и там. Давай поглядим. Ты не хвилюйся, там все тримається. Я не хвалююсь. Я не хвалююсь, увогуле. Вже все пораховано, да? Да. Мне все равно, ведаешь, з голови не виходить, бо эта зміна, що на наступному тижні відбудеться з режимом стрімов. Відео я все яшчэ перадумваю по 500 разоў, ці варта, магчыма, рабіць такую колькасць стрімов. Ну, побачым, як яно адбудзецца, бо Twitch же ж подрубаецца яшчэ на наступным тижні ж. О, ты, короче, вырашыў перайсці на гэта, на платформу, дзе нельга казаць пра это пі, дзверы і мы. In English, так? Так. Где Вот треба будем. казаць стары повар. Ну, короче, Не, ну не перайсці, а дадаткова, то бок і на ютубе будзе, і на гэтым. подрубіць. Чакай, чаму гэта? А куды мне? Ты на завод заехал? Ну, О, я на завод заехал. Блин, красава, молодец. Проезжай далей и налево. Налево. На выезд и налево и на лесопилку просто. Ух. Потім заедешь за металловыми балками. Як скажеш. Да, Тому все що... продумано. Крацей, ось об чым думаю. Ці варта стрыміць так часта зараз, ці наадварот? Гэта думаю, адкуль святло ўзялося, гэта ліхтары ўключыліся. Ось, і ці можа лепш... Ты бачыў, які месяц? Не. Сзади камеру разверни. Ага. Нормас. А чаму, няўжо месяц сапраўды можа так убачыць, што вось гэтыя танюсенькія рэчы? Мне падаецца, хтосьці тут нешта намаляваў не тое. Трошачку зусім. Гэта все ж таки крыху северней по широте. Паўночней. Так можа і быць. Я не, ну можа, хай. Хай сабе Аляска. будзе. Аляска.
Карацей, а я можа его не могу наадварот, продать. лепш 7 відэо рабіць на тыдні замест 8 стрымоў, ты Ну, разумееш? з свайго экспірыенсу я так скажу, відэа гэта, канешне, можа. Заходзяць лепш на Ютубе, правда? Ну, Вось у мяне гэта трохі хвалюе. Нават зараз. Так. дарэчы, мабыць, ты вот. калі пачнеш на твічы стрыміць, твіч будзе больш такі, ён ж спецыяльна пад стрымы распрацаваны. Ну там хапае такіх цікавостак, ведаеш. Адзінае толькі мяне не вельмі радуе тая інфа, якую я разумею, што Пра музыку? музыка адна з іх, і насамрэч не самая яшчэ горшая. Горшае, хутчэй за ўсё тое, што беларускамоўная аўдыторыя, якая тусуецца на твічы, гэта закрытыя суполкі людзей. То бок яны паміж сабой абменьваюцца інфармацыю, яны ходзяць па стрымерах, якія ім падабаюцца, і іхная колькасць яна не пашыраецца. Мне вось гэтым твіч не падабаецца, што ты не можаш, напрыклад, як на ютубе выкласць відэа, і гэта па Construction Simulator камусьці спадабаецца. Ён далучыцца да канала, так? Але, напрыклад, яму не падабаецца SnowRunner, ён не будзе яго глядзець. І яму ок. На твічы гэтай магчымасці няма. Да, там, конечно, да. То бок, калі яму падабаецца Construction Simulator, а хтосьці будзе стрыміць у гэты час Construction Simulator, ён пойдзе туды. А мы кажам пра беларускамоўную аўдыторыю, якая моцна абмежаваная там колькасцю. І ты ж разумееш, так, што калі яны вось так будуць хадзіць па коле ад аднаго стрымера да іншага, то бок тое, што застанецца пры маіх, Да. яно проста не тое, Да каб... колькі ж гэта можна цярпець? Не тое, каб малая аўдыторыя беларускамоўная, якая карыстаецца беларускамоўным контентам, а яна яшчэ скароціцца да такіх абмежаванняў літаральных, якія, адзінкі. Хіба што адзінкі будуць глядзець. Паглядзім. Я гэта і хачу паглядзець. Мне адзінае спадабалася, што Рэйвен казаў на гэтым тыдні, ці на мінулым тыдні, пра тое, што твічу да сракі, колькі ў цябе падпісчыкаў. Ён глядзіць на тое, колькі ў цябе онлайну, колькі цябе глядзяць. І ўсё роўна нават за малыя колькасці ён накідвае табе грашэй. Разумееш, што бок, калі я, як чалавек, спадабаюся людзям, нейкай аўдыторыі, то нейкі даход з гэтага ў мяне ўжо будзе. І гэта добра. Гэта так, гэта добра. Так, глядзім. Зараз завезеш Завёз. бэлькі. Все, цудоўна. Адчыняй меню контракту. Зараз мы будем делать яшчэ адзін важны. Ты паліва цягнеш ці не? Да, цягну. Карацей. Куды? Blackbird Pipeline in the Mountain. Pipeline building? Mountain Блін, pipeline building. Pipeline building. Mountain. Паглядзі пайплайн, які на гэтай мапе. Вось, да. Ты на яго нажаў. Націснуў, Вось, добра. актывуй і возі ўсё, що трэба. Бэлькі, зноўку бэлькі. Паехаў. Ну там яшчэ гэта трубы. Metal beams, medium pipes, small pipes. Ну, паехалі ў такім выпадку. І туды, і сюды, і паўсюль. І там, і сям. Пэу. Вось, так што пакуль што такія там планы. бэлек патрэбна? Дзве. Две? Дзве штукі. О, так я там табе прычэп пакіну, можаш за яго зачапіцца і адразу 2 штукі завесці. А дзе ты яго пакінуў? На заводзе. Там, дзе загружацца? А, вось, чырвоны, так? Ну, да. Добра.
Чапляюся. Пляйся. Карацей, будзем глядзець, колькі яшчэ ў мяне гэтая сітуацыя працягнецца з маім графікам працы. Незразумелым. Тач. Ну, переходи на видосы, тому что видосы можно выпускать под любой график працы, як ти бачиш. Вось. Я пра гэта таксама думаю. Так, это у Бімс ёсць і трэйлер ёсць. Готово. Карацей, нешта прыдумаем. Нешта прыдумаем. Ну, конечно, блин, придумаем, что тут. Так, ці далёка мне тут ехаць, дарэчы? А, ты тут зусім побач. Не, ехать тебе там прям, ну, у дальний свет. А чаму вось тут яно малюю? Pipeline Facility. Да я жартую, там, блин, ехать 200 метров. Заебал. Напужаў мяне, ну. Ведаешь, гэты жарт? Блин, это же песня была от Дроздов такая прикольная. Я покажу своё заебали. Заебали. Так. Я поехал за сервис Spare Parts. Паколькі у мяне дзве гэтых. Не, там сервис Spare Parts, это едь за трубами. Дык мне трейлер тады не патрэбны. Не, трейлер тебе якраз потребен. Там Мне средние и медиум. малые трубы. А, блядь, Там все там ёбі. Так, два віда ж трэба. Ось, а я зараз ганяю за спарапарцами. Гэта будзе галоўнае інфраструктурнае пабудаванне за сягоння. Ось гэты піпелін. Піпелін. Блин, я карацей. Ось я калі побачыў, ну калі яшчэ в універы вучыўся, у нас там быў типа кейс разбирали по международному праву in English, и там типа так написано pipeline, я такой, пипелин. Да, і гэты чалавек атрымаў 2 вышэйшыя адукацыі. У кожнага ёсць свае нейкія слабасці. Ага. У мяне гэты жарты, якія рыфмуюцца. Жыць без іх не магу. Ну ты не ў адзіноце, шмат каму так падабаецца жартаваць. Ведаеш, там калісьці, калісьці запублікавалі фотку, там типу пад гэту японскую жывапісь, так, і хоку. Там типу ось на гэтай малюнке адзін кот робіць татуху, типу тыгровыя полоски іншаму коту. Там, типу, такі подпіс у формі хоку, ось гэтага японскага стиха, верша. Типу, у дні депресії басё робіць тігра із кісё, фарміруе чорнай туш'ю паласё за паласё. Я такой, ну все, бляха. Гэта мы запомнили за 3 секунды. Гэта лёгка. Ну, блин, ну это настолько... Блин, я не ведаю, мне смешно, просто пипец. Гэта я ведаеш, як у дзяцей. Калі ім нешта спрабуеш растлумачыць, і сапраўднае такое, даеш інфармацыю карысную, яны халеры здвае запомняць. А вось калі ты мацюкнешся, палаешся, ці некую гідкасць скажаш, адразу. Адразу падхопліваюць і пачынаюць паўтараць.
Так и тут. Да, Нечто есть простое, такое. нечто просто девацное, и оно само кладется. А мне б заправиться яшчэ недзе-небудзь. Ну ты галоўнае, ты можаш заехаць туды і пакінуць, а заправіцца мы зараз. Так там Я будзе праз праезд Fuels, так. адкрыты, Я праз ты. Fuel Station зараз Ну. проеду просто. Да. Ну што, гэта, напэўна, будзе апошняе заданне на сёння, так? Працягнем ужо. Не? Не? Тебе яшчэ Не. ёсць планы нейкія? Да. Да? Што ты хочаш яшчэ зрабіць? Мы поедем на 4-ю мапу. А, Заедем на яе. Мы прям адзначымся. як скажаш, добра. Так. Я толькі одно, што зраблю. Педро. Деревянные дышки. Деревянный дек. Все відавочна, як белый день. Опс. Ты там не спешайся. Пробачте. Нормас. Не сильно. Я як у Евротрак симулятора. Я нават Пардон. не глядзеў по боках. Херак. Все, ты заправился? Куды ты? Што ты, які вынш? Ты здурнеў ці што? Выгружайся. Усё. Спокойно, стой. Стою. Ебой. Всё. Ездим на лесопилку, грузимся дошками. Дошки? Колькі нам трэба дошак? Дошки. Все загружаем дошками. Як скажеш. Все грузим дошками. Папа, что деется? На што ты там наехаў? У мяне нічога не бачна было. На гэты. Огородку. На гэты плот чырвона-белы? No. Да, все, правильно едем. Я уже думал, все, шиза накрыла. Переехали. Нам-то что, кабанам? Ну, Блакитное небо. Да ты что, валясца, ёсць блакитное небо? ну сонечка неяк свеціць. Я б зараз з задавальненнем гарбаткі папіў бы. Божа, гэта колькі ў мяне зменаў будзе з гэтымі вечаровымі стрымамі. Гэта павячэраць трэба будзе загадзя. Гэта гарбатку запарыць сабе потым. Неяк. Пры гэтым стрым ты ідзе. Термосик. У тэрмасік. Ну, слухай, тэрмакружку. Тэрмакружку трэба будзе набыць. Не, термокружка это хуйня. Зразу термос там на 1,5 литра, на литр. Я опытный у гэтым усім, павер, Да, адразу. дзе ж ты? Я, карацей, што, у мяне у самого ў штодзённым жыццю мне кружка на 750 мл. Чисто чай, арбата. Не, звычайная кружка, просто. Ну. Не холеры сабе, бляха. На 750 мл, ну, каб два разы не уставать,
херачу, і все, я сидю собі, довольний. Шо яй? Ой, карацей. А при гэтым трэба ж яшчэ малога неяк пакласці. Спаць. Да. Ну, будзем глядзець. Карацей, я ў любым выпадку планую стрыміць до 10 гадзіны вечара. А Ну, ты стоп. са скрыжавання налево ж паехаў, правда ж? Налево, Ну, так, куди ж так, ти, все куди ж ти? правильно. Все так, да. Ось. Тому калі, Зараз- калі людзі Ага. будуць жадаць працягу, то до 12 я буду максимум стрыміць. Потому што ўсё роўна я кожны дзень, блядь, устаю ў 7 гадзін раніцы, а то і паловы 7. Нет, ты до нулей не стрим, ты стрим там до максимум до 11, как бы у часу душ сгонять. Гэта на гэты конт не перажывай. До 12 яшчэ будзе норм. Гэта я ўжо падлічыў. Але вось як класці малога. Добра, яшчэ з Да, жонкай это як абмяркую. бы справа такая. Дітей треба класти спать. Дзякуй Богу аднаго. Ужасно. Астатнія самі пакладуцца. Так, мы едзем на іншую лакацыю ці куды казати? А ты вирішив не заправляться? Ну, з другого боку. А ти я ж пішов. заправляюся, коли сюди їхав. Ну, Мені все, добре, тут їдемо. 250 літрів. Вирушаємо. На Педро, Пе. Протыканный пельмень из Санта-Фе. Не ведаешь эту дитячую песню? Хотя навіть вона і не дитяча, просто вот Про пельмені. пол тиктока їй було. Коли б я Ну. почув протиканий пельмень, я б, ну, краху так ведеш, засумував би. А там фішка у тим, що гэта, ну, на італьянській мові, Ну. і воно вельми сугучно з протиканим пельмень і Санта-Фе. Санта-Фе я розумію чому, а ось протиканий пельмень гучить так собі. Не то як кривдно, але не як гідка, мені подається. Там- Блять, ну, я там, переношуся, а ти ж там стоїш. Не ссы, переживем. Так, я покуль гляжу сцену, а ти тікай тут. Да. О, все. Я так і працюю. Welcome у залив Педро. Залив Петра. Чекай, де ми? Ми тут увогуле не були ні одного разу, так? Ну, так, Цілком нова мапа. цалком. 100%. Обмежування 15 миль на годину, ёб твою мать. Не вельми ты хотелось. Ну. О, тут что, лед? Ага. Не ссы, он крепкий. Та я бачу. О, прикольно виглядає. Ну. Ну, воно так сумнівно насамрэч виглядає, але... Не, воно все ось. Ну, все виглядає як треба. Ну, це правда, я вже це ніколи не бачив. Таких товстих льдов, бо... Ну... Тобі налево. Чому? Ось сюди, ось на гэтую територію? Не, ты просто едь налево. На территорию я сам запхаюсь. Чекай. Есть там все, и поголовный херач. Ось, бо я ж то такий собі вандровник. Я ж тільки по Білорусі Так, вандровав. почекай, зупинись. Ось, активуй эту задачу, что у тебе з'явиться. Так. Да. І ось зараз направо буде з'їзд. Поворот Ну. направо буде. Все, едь, там будет где разгружаться. Ну, activate and watch. X треба прожать. C, X і будеш бачити. Зараз знайду так. Dangerous Road. Да, мост так, побудуємо. все. Так. Побудуєш 100%. Ось, дик у Білорусі просто льот. Ён то, по-перше, максимум там кольки 20 см, я в своєму житті на ньому не бачив. Ну, 30, нехай 30. Ось, і Це ён білий. вельми оптимістично.
Не, неправда. Ну, можа ты яшчэ не застаў гэтыя зімы халодныя, Ну, я але пару таких бачыў, але ну, у нас там пятнаху намерзалная ж з юга, з ну, поўдня. можа быць, так, можа быць, у нас там на Прыпяці. Хаця, з іншага боку, там нізіна. Блядь, я нешта тут стаю на месцы. Не туды ты мяне чапляеш, У так. нас там Днепробух. Там у вас усё роўна... Ты Блядь. понижай, передачку-то понижай. Так, зараз. О, ворухнуўся. Ну, столб езжишь слева от себя. А я яшчэ не дацягнуўся да яго ніводнага. О, пошла справа. Я памятаю, як у нас нават у горадні лёд ставаў, Нёман ставаў. Бачыў калі-небудзь? Каб Нёман быў цалкам Ну, закрыты льдом. Могу только only imagine. І нашыя гэтыя гарэзы некаторыя, якія ездзілі па Ага. узбярэжжу Нёмана, часам па Нёмане і каталіся. Тыц, давай, ёсць. О. Што гэта за Ну мост все, такі? зараз можеш. Ага. Ну можеш прямо проехаться там. Кудись улево-вправо поглядзець, що там ёсць. Як там А ёсць. вежа гэтая далёка ўвогуле, дзе там заезд? Ні, ти там не доедеш до яе нармалёва. Ось Там, тут. блін, вельмі складаны аб'езд-заезд. І тут гаражу нема. Я зараз. Так? Да, тут гаражу нема. Тут чисто на гэтым. На надеях. Дзе? Трэба будзе сюды. Толькі наведвацца, інакш ніяк. Ну, мы сюди будем прям экспедицию организовывать. Потому что інакш тут, блин, не гэта самое. Ух, якое болото, ёлы-палы. Так, тут просто так не атрымаецца. Зараз мы тебе машинку новую найдем. Тут бачиш? Ні, ну ти не бачиш. Ну потім побачиш. Тут, карацей, просто всі мапи, ось тема з гэтымі пайплайнами, піпілінами. Так. Ну ти казав об этом, калі што На ўжо. кожнай мапе тягнецца. Ну. Типа асноўная сыравіна, якую тут здабываюць, гэта нафта. Таму так важна аднаўляць гэты пайплайн. Следіть за його functionability. І ось гэтае ўсё. Да, все, я бачу. Новый трак для цябе, новый тягач. Знайшоў нешта. Што за ён Конечно. будзе? AM General 93682. Короче, блин, я не памятаю, якія там цифры, но гэта AM General у реальном житті. Тут это некий АНК, МК, что-то такое. Но на самой справе гэта МК. AM General. Це скаут. Не, Скаут, гэта не? трак армії США. Не, гэта грузовик. Гэта трак армії США, позашляховик, ось гэта ўсё. Прям на великих понтах. І гэтак далей. Ну, можеш потім глянуть. Перасесці ў яго праз мапу. Добра, калі што, так і зробім. Ну, гэта, до рэчы, ну, добры трак, але ім патрэбна правильно карыстацца. Таму што як проста, як трак, там грузы 2 штукі возіць, гэта херня. Ён цягаць вось прычэп, і праз вельмі складаны рэльеф, і яму патрэбен добры кампаньён з палівам, каб быў. Машина супер праходная, супер моцная, магутная, але
вельмі такая, як бы гэта сказаць, по паліву там запросы і... Як кажуть, звичайно, не прокормиш. Ну, Такі. там, да, там... Ну, там, блин, распрацоўшчыкі крыху накосячили, тому що там мінімум на 30% павінны зніжаць гэты fuel consumption, спажыццё паліва, вось. Угу. Дзякуй усім, хто падказаў. І павялічваць бак дзесьці яшчэ на там 100 літраў. Ой, ось зараз я тобі знайшов скаут. Так, тут І запаркуватися. він так і не називається, скаут 800. треба. Нечто знайоме. Спаркуватися, блін, тобі потім, конечно, это все. Ні, я потім Там буду завод виконувати. недалеко. Для Завод здачі. недалеко. Ні, гэта я, калі што, выцягнуў з балота машину по задачці. Гэта ты малайчына. Гэта, да рэчы, базовая штука. Не ўсе гульцы разумеюць, што вось калі можаш штосьці зрабіць там by the way, то называецца попутна, то гэта трэба рабіць. Задачу анимации, что? В этих местинах пусто. Пусто, пусто, пусто. Херак. Что такое у тебя там? Ну, великое свято. Мы проехали. Всё, даем за свет. До вежи доехал? Ага. Ух, так, было складано. Ну, от і зараз так само до вежі доберешся. Некое будовництво у меня есть. Не зрозуміло, что тут. Та, тут чого тільки нема. Pull down. Так, куда ты кажешь мне на вежу? Налево. Hold down. Не, pole. Не pull, а pole. Я что еще не бачу, где эта вежа повинна быть. О, пакунок. Угу. Это я не туда поехал. От Деда Мороза? Ну, Це добре. зараз залезу на вежу и там пакуночек. Недалеко от его. Апгрейды Опа-на. мы любим. Ось ты собака. Ніяк до її не прокрасться. Ага. До кого? Ага. Я не йду шлях проморгав, коли так Ну, можна там- сказати. Тобі направо просто потрібно було. Нічого, з усіми буває.
Сюди? Сапраўды, сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, який жаль. Что уже у тебя там? Ну, тупик приехал. Ну, не те, чтобы тупик, просто это, знову треба піпіліни будувати. Ну, я б не уехали б не зробив, що як лічу потрібним. О, доехал. Ребята. Допхався? Все, Ага. віншуємо. Я зараз до ще одної так само доїду і все. И апгрейд давай сюди. М? О, дотягнувся. Подвеска. Що далі? Подвеска, подвышенная. О. Это плюс. Эй, это факт. Ой. Может, нечто с тобой сегодня психанули, даже зашмат зробили, не? Ты так не лишиш? Не, нормас. Ну так великий регіон. Багато праці, багато зробили. Плюс, ти пам'ятаєш, що у нас же ж уже все. В ум, в опит і розуміння багатьох процесів. Треба тебе под каналом в описании додать эту фразу. Ух, ну що, ми навіть і 80% гэтай мапи відкрили. Як Уже? тобі? Ну так погляди. Ох ты ж, сапраўды. Ну, по озеру мы не покатаемся, покатаемся слева тут. А гэтая вежа открыла Да. все, что засталося. Ну, по чимсь покатаємося, по чимсь не. Ну там. Злева я бачу Махчимості просто там, є. типу, некие айсберги, це що там плавають, Максима, ні. Ну, Ну, поглядим. Максима і короче. ні. Ну там треба заїжджати, прям глядеть, спробувати, тому що щось можна поспробувати і утонуть. А можна поспробувати і доїхати. Добре. Ну що, Ну, розвітуємося у таким випадку з глядачами. Дякую велике ну за в такому перегляд. випадку, да. Обов'язково заходьте на канал ВРВ. Я знов його додав у тайтл, каб лепш було і простей тицкать по ягоному каналу. Там, да, холера, Велике відео дякую. по SnowRunner було б за що. Тобі велике дякую за уділ, за допомогу, експертність, вум, досвід. Ваш собака-поводир. Поводир. Ось. Короче, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. На сёння са стрымамі ўсё да панядзелка, а ў панядзелак мы ўжо будзем стрыміць увечары. Заўтра выходзіць відэа. Не забудзьцеся, калі што. Дадаш нешта, Да Вера? пабачэння, шаноўныя пабачэння. гледачы, да пабачэння.